усім. Прывітанне. Бушлік, а на што табе гэта ўсё? А як на што? Я хочу быць моцным. О, добрая ідэя. Ага. Толькі табе яшчэ трэніравацца і трэніравацца. Ой, гэта я ведаю. Вось колькі разоў ты можаш гантэлі падняць? 2 разы. Здорово, правда? Усяго 2 разы. Ой, ты такі радасны. Вот чаго мне сумаваць. Яшчэ тыдзень таму я зусім гантэлі падняць не мог. А покажи, як ты на скакалцы падскокваць умееш. Ой, я б з радасцю, Тёмачка, толькі сёння так наскакаўся, што эмоцый зусім не засталося. Ой, хочется трошки посидеть. Ой, Бушлік, ну што за спортсмен, які на лаўцы сядзіш, Я крышечку отпочну, а потом буду тренироваться, тренироваться и тренироваться. И стану самым моцным и самым хутким. Скажи яшчэ, што ты атрымаеш олімпійскі медаль. Ой, по правде кажучи, я вельмі хочу яго атрымаць. Тады табе просто неабходны трэнер. А без яго ніяк? Ніяк. Хочу яго ўзяць. Табе вельмі пашанцавала. Твоим тренером могу стать я. Здорово! Ой, дякую табе, Тёмачка. А калі трэніроўкі прызначым? Зараз жа, толькі пачнём з загартоўкі. З якой такой загартоўкі? Самой сапраўднай. Без яе ні адзін спортсмен не абыходзіцца. А загартоўка гэта не балюча? Не, галоўнае слухаць трэнера. Зразумеў. Тады давай пачынаць. Ось. Давай. А што мне рабіць? Тварык памыць. Мый. Так. Ой, якая ледяная вода. А ты што хацеў? Гэта ёсць сакрэт загартоўкі, аблівацца ледяной вадой. Кожны дзень. Вядома. Ой, а калі у лядзяш ператваруся? Бушлік, ты задаеш зашмат пытанняў. Слухай трэнера і ўсё, трэнер кепскага не параіць. Зараз я цябе ўсяго буду ледяной вадой абліваць. Не трэба! Бушлік, загартоўкі ніколі не станеш моцным. Я ўжо не хочу! Не хочу! Мы ж толькі пачалі, ну нельга спыняцца у трэніроўках. Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Прывітанне, сябры мае! Вы чаго такі шум паднялі? Ну, Бушлік не хоча загартоўвацца. Пчёла мяне ледяной водой обливае. А я яго па ўсіх правілах загартоўваю. Што сабе правілы? Я амаль ледзяшам не стаў. Стоп. Здаецца, я разумею, што тут у вас адбываецца. Палінка, калі ты хочаш, я магу і цябе трэніраваць і загартоўваць. Ой, хочаш і мяне замарозіць? А хто за вамі будзе даглядаць, калі я ледзяной няней стану? Ой! Спадабалася? Не вельмі. Баба і вясёлая Палінка нам больш падабаецца. Тады будзем усе загартоўвацца толькі па маіх правілах. І гэта дапаможа стаць нам моцнымі. І больш здаровымі. О, тады я за халоднай вадой зганяю. Не. Пачнем з гартоўку з цёплай вады. Як то? А вось так, часцей мыйце тварыкі і ручкі. Звычайнай вадой. Правільна, спачатку цёпленькай вадзічкай, а потым можна трошкі халаднейшай паспрабаваць. А мой трэнер Тёма хацеў адразу мяне ледзяной абліць. Запомніце галоўнае правіла загартоўкі. Усё трэба рабіць паступова. Хто хоча быць здаровым, той павінен сябраваць з мылам ды вадой. Я сябрую абчхі. Буслічак, а што такое за абчхі? Гэта ледзяная вода Тёмы. Я тут не пры чым. Гэта ўсё пыл. А вось пылу ў пакоі не павінна быць. Дарэчы, той, хто хоча быць здаровым і моцным, павінен сябраваць са свежым паветрам. Часцей на вуліцы гуляць. О, гэта я люблю. Ды не проста на лаўцы сядзець, а ў рухомыя гульні гуляць, на веласіпедах ды роліках катацца. І гэта таксама загартоўка. Так, вядома? Я не Палінка, а ты што зараз робіш? Загартовуюся. Быць такога не можа.
Яшчэ як можа. Той, хто любіць танцаваць, заўсёды ў добрым настроі. А хіба добрый настрой і загартоўка не звязаны? Звязаны. Тыя, хто ў добрым настроі, менш хварэюць і паказваюць лепшыя рэзультаты ў любой справе. І нават алімпійскія рэкорды ў добрым настроі ставяць. Менавіта так. А яшчэ той, хто хоча стаць здаровым і моцным, заўсёды кладзецца спаць у адзін і той жа час. І ў адзін і той жа час глядзіць мультфільм перад сном. Так, давайте мы гэта зробім. Паглядзім цікавы мультфільм. Глядзім. Ну што, пачынаючы спартсмены, час мыць тварыкі і чысціць зубкі і класціся спаць. Ага, цудоўных усім сноў. І добрай ночы. Дабраноч, мае маленькія. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.